Пустыня – гэта месца, якое стварае экстрэмальныя ўмовы жыцця. Менавіта там чалавек адчувае сябе знясіленым, бездапаможным, галодным і сасмаглым. Відавочна, ён лягчэй спакушаецца тады, калі хварэе. Таму, як і ў звычайнай хваробе, пустэльнік нярэдка сам сябе пакідае без імунітэту. Асяроддзе, неспрыяльнае для яго здароўя, паволі знішчае гэты важны для арганізма спосаб барацьбы з інфекцыямі і інвазіямі чужародных арганізмаў. Ёсць, аднак, іншы бок медаля. Неспрыяльныя ўмовы чалавека могуць узмоцніць. У духоўнасці гэтае асяроддзе названа словам аказія спакусы. Ёсць два тыпа такога асяроддзя спакусы. Першы выкліканы самім чалавекам. Нярэдка мы настолькі прывязаныя да свайго тыпу паводзін, што праблема не ў самой спакусе, а ў нашых маржынальных дзеяннях, якія варта проста перастроіць. Напрыклад, прывязанасць да неўпарадкаваных асобаў або рэчаў. У такім выпадку непасрэдная праблема палягае не ў іншым, а ў маёй блізкасці да бязуладнага. Як кажа святы Тамаш, такога роду аказіі варта пазбягаць, падобна таму, што было сказана Лоту: «Не азірайся і нідзе не спыняйся ў гэтай ваколіцы». Аднак важна заўважыць, што ў каталіцкай духоўнасці не ўсе прывязанасці з'яўляюцца дрэннымі. Калі рэчы або асобы, адным словам, асяроддзе схіляе чалавека да дабра, такія аказіі варта падтрымліваць. Другі тып аказій залежыць ад д'ябла, які заўсёды падсцерагае тых, хто імкнецца быць лепшымі. Заўважайся ты, Амброзій. Гэтыя тыя абставіны асяроддзі, што ад нашых рашэнняў амаль не залежаць. Такія аказіі ствараюцца не знутра, не з сэрца верніка, а звонку. Бо няма нічога, што б магло б, уваходзячы звонку ў чалавека, зрабіць яго нячыстым. Анёльскі доктар навучае, што такога рода спакусы пазбягаць не трэба. Пазбягаць не значыць маліцца, каб іх пазбегчы, але маліцца, каб не ўпасці ў спакусу. Таму што, прайшоўшы праз выпрабаванні і спакусы, чалавек здзяйсняе духоўны прагрэс. На думку Аўгустына, каб пазбегнуць граху, недастаткова проста волі. Паводле Яна Марыя Віянея, супраць спакусы абсалютна неабходны тры рэчы: малітва для асвячэння, сакраменты для ўмацавання і чуванне для захавання. Калі чалавек не ў стане выкарыстоўваць гэтыя інструменты або выкарыстоўвае іх з перашкодамі, неабходна зрабіць духоўнае распазнанне. У некаторых выпадках гэтыя перашкоды Божай ласцы настолькі моцныя, што можна з упэўненасцю сцвярджаць, што ў пэўнай асобы ў акрэслены час глыбокі духоўны акт не можа мець месца. Гэта называецца духоўная няздольнасць. Яна можа быць адносна кароткачасовая або больш працяглая, а таксама натуральная, напрыклад, псіхічная хвароба або звышнатуральнай прыроды. Што датычыцца прычыны духоўнай прыроды, то неаднойчы яна мае месца па прычыне цяжкіх грахоў супраць першага прыказання, утоенай на споведзі матэрыі, а таксама крыўды на Бога. Супрацоўніцтва з духоўным айцом і псіхіятрам можа адкрыць натуру гэтай перашкоды і аслабіць або ліквідаваць цалкам яе наступствы.
Часам здараецца, што гэтая духоўная няздольнасць у прыватнасці, у выпадках надзвычайнай дзейнасці зла або нават у выпадку доўгатрывалай духоўнай барацьбы з'яўляецца прыкметай эфектыўнага прагрэсу унутранага жыцця, таму што гэта робіць нас цалкавіта і з большым супакоем, залежнымі ад Божай міласэрнасці. Духоўныя кіраўнікі і спаведнікі пакліканы ў гэтым выпадку быць суправаджэннем Божай міласэрнасці і ў ніякім выпадку не асуджаць гэтую няздольнасць, быццам бы ўсё залежала толькі ад чалавека. Такое суправаджэнне адкрывае ў кожным верніку воіна ў даспехах, аднак ён ніколі не даведаецца, які з яго рыцар, пакуль не выйдзе на поле бітвы. Таму той, хто не меў досвед спакусы, не ведае самога сябе, нават не ступіў на першы духоўны ўзровень, згодна з навучаннем святой Тэрэзы. Перамога дасягаецца дзякуючы барацьбе, заўважае святы Аўгустын, а змагацца можна толькі тады, калі гэта адбываецца ва ўмовах спакусаў і непрыяцеля. Жыць без спакусы для вас не карысна, кажа доктар Ласкі, бо духоўны прагрэс дасягаецца праз спакусы. У хрысціянскай духоўнасці спакусы разглядаюцца як выпрабаванні, неабходныя і патрэбныя для таго, каб узрасці ў веры і ў іншых цнотах. Святы Ян Марыя Веней казаў: «Як добры жаўнер не баіцца бою, так добры хрысціянін не павінен баяцца спакусы». Усе салдаты адважныя ў казарме. На поле бою вы можаце ўбачыць адрозненне паміж мужным і баязлівым. Мы самі часта не ведаем, да якой мяжы можам ставіць супраціў, заўважае Тамаш Кемпійскі. Спакуса нам гэта адкрывае. Святая Тэрэза з Лізье казала, што калі Езус кліча душу да кіраўніцтва для збаўлення многіх душаў, то ёй неабходна прайсці праз спакусы і выпрабаванні жыцця. Гэта своеасаблівая духоўная школа, курс маладога байца. Бо моц неаднойчы знаходзіцца таксама і ў веданні сваёй слабасці. Спакусы, як маленькія лекцыі жыцця, якія вучаць на памылках. Нават калі чалавек упаў, не трэба засмучацца да расчаравання. Нездарма старажытныя рымляне казалі: не кожная памылка з'яўляецца глупствам. Бо на памылках трэба вучыцца. Некаторыя нязначныя спакусы аказваюцца вельмі карыснымі, заўважае святы Францішак Сальскі, паколькі вяртаюць нас да сябе, прапамінаюць нам аб нашай нелізаранасці і натхняюць нас з яшчэ большым запалам ісці да Бога. Вырашальны адказ чалавека Богу ляжыць не столькі ў кароткіх або ў больш трывалых малітвах і мімалётных слязах пакаяння. Мы можам маліцца шмат навен, ліць слёзы на сакраменце пакаяння, аднак заўважаем, што надалей спакушаемся, і нашае «я» ніяк не змяняецца, нягледзячы на старанні. Бо праблема палягае не ў самой спакусе, як мы заўважылі, а ў аказіі. Таму нарэшце даходзім да самага галоўнага. Аказіяй граху можа быць не толькі штосьці знешняе, а сам чалавек, я, мая ідэнтычнасць. Ласка Божая не бароніць, калі не знаходзіць у натуры чалавека ніякага яе прыняцця. Супрацоўніцтва з Божай ласкай – гэта штосьці больш глыбокае. Коротка кажучы, чалавек узрастае, выходзячы са свайго падлеткавага эгацэнтрызму. Калі ў цэнтры жыцця я, перавыдольваю спакусы я. Пасля праходзіць праз соцыяцэнтрызм, калі ў цэнтры жыцця іншы.
Чалавек думае, што меркаванне іншых можа мне дапамагчы. Нарэшце даходзіць да пераканання, што ў цэнтры жыцця Бог. На кожнай стадыі ёсць свае характэрныя ўпадкі, спакусы і грахі. Ажно пакуль вернік не дарасце да тварна-містычнай ідэнтычнасці, то значыць спосаб успрыняцця жыцця з высілкам самого чалавека, а разам з тым дакладнае усведамленне, што збаўленне ад Пана. Гэтую тоеснасць можам назваць стадыяй чування. Класічныя містыкі называюць яе шлях еднасці, якую можам вывесці выснову і рэкамендацыю. Напэўна, не канцэнтравацца на спакусах, а на духоўным узрастанні. Здаровае духоўнае жыццё надасць душы імунітэт. Чалавек не проста устрымаецца ад таго, што мне хочацца, а кажа, мне гэта не трэба, гэта не маё. Такая тоеснасць – адказ на Божую ласку. Гэта адказ не знешнімі практыкамі накшталт «скажыце, што мне зрабіць супраць спакусы», а сам чалавек становіцца адказам Богу, святыняй Духа Святога, у якім не будзе месца сатане.